І сталася, ў суботу, калі праходзіў ён праз пшанічнае поле, вучні яго зрывалі каласы, расціралі зярняткі рукамі ды елі. Некаторыя фарысеі сказалі, што гэта робіце, чаго нельга рабіць у суботу. І адказваючы, Ісус сказаў ім: «Ці вы не чыталі, што зрабіў Давід, калі быў галодны сам і тыя, што з ім былі? Як увайшоў у дом Божы і сам браў хлябы пакладныя і еў, ды даў тым, што з ім былі, хоць не належыцца іх есці нікому, толькі святарам. І казаў ім: Сын чалавечы ёсць гаспадар і суботы». У іншую суботу здарылася таксама, што Ісус увайшоў у сінагогу і навучаў. І быў там чалавек, які меў сухую правую руку, а кніжнікі і фарысеі сачылі за ім, ці будзе ў шабат аздараўляць, каб знайсці прычыну абвінаваціць яго. Але ён ведаў думкі іх і гаворыць чалавеку, які меў сухую руку: «Падыміся і стань на сярэдзіне». І ён, падняўшыся, устаў. Тады гаворыць ім Ісус: «Пытаюся вас, ці можна ў суботу добрыя справы рабіць, ці благія, жыццё ўратаваць, ці загубіць?» І, азірнуўшы навокал на ўсіх, сказаў чалавеку: «Выцягні руку тваю». І ён выцягнуў, і здаровай сталася рука яго, як і другая. А яны прыйшлі ў шал і радзіліся між сабой, што зрабіць з Ісусам. І сталася ў тыя дні. Пайшоў ён на гару маліцца, ды правёў усю ноч у малітве да Бога. І калі настаў дзень, ён паклікаў вучняў сваіх, ды выбраў паміж іх 12, якіх і назваў апостоламі. Сімона, якога пераназваў Пётрам, і Андрэя, брата яго, Якуба і Яна, Піліпа і Баўтрамея, Матвея і Тамаша, Якуба Алфеевага і Сімона, якога завуць Зелотам, Юду Якубавага ды Юду Іскарыёта, які зрабіўся здраднікам. І, выйшаўшы з імі, затрымаўся на роўным месцы разам з натоўпам сваіх вучняў, ды з вялікім мноствам людзей з усёй Юдэі і Іерусаліма, з узбярэжжа Тыра і Сідона, што прыйшлі, каб паслухаць яго і быць аздароўленымі ад сваіх хваробаў, і тымі, што пакутвалі ад нячыстых духаў і былі аздароўлены. І ўвесь натоўп людзей стараўся дакрануцца да яго, бо ад яго выходзіла моц ды аздараўляла ўсіх. І ён, узняўшы вочы свае на вучняў сваіх, казаў: «Шчасныя убогія, бо вашае ёсць валадарства Божае. Шчасныя, што цяпер галадаеце, бо будзеце насычаны. Шчасныя, што цяпер плачаце, бо будзеце смяяцца. Шчасныя вы будзеце, калі вас людзі будуць мець у нянавісці, і калі вас адпіхнуць, і праклінаць вас будуць, і знеслаўляць імя вашае як ліхое дзеля Сына чалавечага. Весяліцеся ў той дзень і радуйцеся. Вось бо ўзнагарода вашая шчодрая ў небе, бо так рабілі прарокам бацькі іх. Але гора вам, багацеі, бо маеце суцяшэнне вашае. Гора вам, што цяпер насычаныя, бо будзеце галодныя. Гора вам, што цяпер смеяцеся, бо будзеце сумаваць і плакаць. Гора вам, калі аб вас добра гаварыць будуць, бо так фальшывым прарокам рабілі бацькі іх. Але кажу вам, тым, хто слухае, любіце непрыяцеляў вашых, добра рабіце тым, што вас ненавідзяць, дабраслаўляйце тых, што вас праклінаюць, і маліцеся за тых, што вас ачарняюць. А хто б цябе ўдарыў шчаку, падстаў яму і другую, і таму, хто забірае тваю вопратку, не забараняй узяць і туніку.
кожнаму, хто цябе просіць, дай, і ад таго, хто забірае нешта тваё, не патрабуй назад. І як вы хочаце, каб вам людзі рабілі, так і вы ім рабіце. І калі любіце тых, што вас любяць, якая вам падзяка, бо і грэшнікі любяць тых, якія іх любяць. І калі вы робіце дабро тым, што вам дабро робяць, якая ж вам падзяка, бо нават грэшнікі так робяць. І калі пазычаеце тым, ад якіх спадзяецеся звароту, дык якая ж вам падзяка, бо і грэшнікі грэшнікам пазычаюць, каб вярнулі ім столькі ж. Вы ж любіце непрыяцеляў вашых і рабіце дабро ім, і давайце пазыку, нічога назад не спадзяючыся. І ўзнагарода вашая будзе вялікай, і вы будзеце сынамі ўзвышняга, бо ён спагадны і да няўдзячных і благіх. Будьце ж міласэрныя, як і ваш айцец міласэрны. Не судзіце і не будзеце асуджаны. Не абвінавачвайце і не будзеце абвінавачаны. Адпускайце, і вам будзе адпушчана. Давайце, і будзе вам дадзена, меркай добрай, поўнай, патрэсенай і з верхам дадуць вам на ўлонне вашае. Бо такой самай меркай, што вы мераеце, будзе вам адмерана. І сказаў ім для параўнання: ці можа сляпы весці сляпога, ці не абодва ўваляцца ў яму? Вучань не большы за настаўніка, але навучаны ўсяму будзе як настаўнік яго. Чаму бачыш сцяблінку ў воку брата твайго, а бервяна ў сваім воку не бачыш? Або як можаш казаць брату твайму: дазволь, братка, выняць сцяблінку з вока твайго, а бервяна, што ў тваім воку не бачыш? Крывадушнік, вынь перш бервяно з твайго вока, а тады пабачыш, як выняць сцяблінку з вока брата твайго. І няма ані дрэва добрага, каб радзіла благія плады, ані благога дрэва, каб радзіла добрыя плады. Бо кожнае дрэва пазнаецца па сваім плоце. Таксама не збіраюць фігаў з церняў або вінаграду з ажыны. Добры чалавек дабывае з добрай скарбонкі сэрца свайго дабро, а благі чалавек з ліхой скарбонкі сэрца свайго дабывае ліхоцце, бо ад перапоўненасці сэрца гавораць яго вусны. Чаму прызываеце мяне, Господзе, Господзе, і не выконваеце таго, што вам кажу? Кожны, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае і выконвае іх, пакажу вам, да каго ён падобны. Ён падобны да чалавека, які збудаваў дом і ўкапаўся глыбока і паклаў падмурак на скале. А калі нахлынула паводка, ударыла рака ў той дом і не змагла яго зварухнуць, бо добра быў ён пабудаваны. А той, хто слухае і не выконвае, падобны да чалавека, што збудаваў свой дом на зямлі без падмурка, на які націснула рака і зараз паваліўся, і разбурэнне дому таго было вялікае.